Прывітанне, мои маленькие сябры. Наши маленькие сябры, правда, Дина? Мы з вами вучыліся на мінулых занятках вымаўляць гукі с, з, ц. Сёння мы праверым, наколькі добра у вас атрымалася іх запомніць і як прыгожа вы цяпер іх вымаўляеце. Ой, а я хвалююся, а раптам я нешта забыў. Не хвалюйся, Дина, будзе весела. Мы будзем гуляцца і нават маляваць. Калі ласка, дзеці дарагія, возьмите ліст паперы, вось як у мяне, і каляровыя алоўкі, альбо фламайстры, калі у вас ёсць, таму што яны нам сёння абавязкова спатрэбяцца. А спачатку, як заўсёды, мы зробім практыкаванне для язычка. Толькі практыкаванне сёння будзе незвычайнае. Мы з вами проста паўторым, як мы правільна вымаўляем гукі, якія ўжо ўмеем гаварыць. Першы, памятаеце? Помпа надзімае мячык, і гук у яе такі. Дина? Цудоўна. Можа, у цябе там ротик трэба працерці? Дык я табе сурветачку дам і сабе. Далей, памятаеце, мы з вами лавілі камарыка, таямнічага, які зудзеў вось так. Дина? Малайчына, вельмі класна у цябе атрымліваецца, проста цуд. А потым мы з вами ездзілі ў горад цудаў, і наш цягнічок, калі ехаў, вось такія гукі выдаваў. Паўтары, Дина, калі ласка. Малайчынка. А вось зараз давайте праверым, ці вы вушкамі добра чуеце, які з гэтых гукаў зараз будзе гучаць. Паслухайце спачатку. Вось помпа. А вось камарык. А вось цягнічок паехаў. І цяпер увага! Калі вы будзеце чуць гук «с», падыміце ручку ўгару. Калі вы будзеце чуць гук «з», дакраніцеся да свайго вушка. А калі вам пачуецца «ц», плясніце ў далоні. Увага! Слухаем. Цудоўна! І ты, Дина, малайчына, ты таксама ўсе гукі адгадаў вельмі правільна. Ну што, нам цяпер варта узгадаць сабе, якія мы ведаем словы, якія пачынаюцца якраз на гэтыя гукі, і паспрабуем гэта намаляваць. Памятаеце, у нас была такая загадка. Што такое ў небе цёплае, гарачае, усіх сагравае? Правільна, гэта сонейка. Давайте намалюем сонейка. Дина, дапаможаш мне? Скажы, калі ласка, які колер я мушу ўзяць, каб маляваць сонейка? Я думаю, жоўты. Так, вось гэты, так, Дина. Вось гэта жоўты колер. Все ўзялі, дзеці, такі самы жоўты колер. І сонейка ў нас якой формы, Дина? Круглая. Малюем круг, кола. Вось такое. Оп! Прыгожа атрымалася. А што яшчэ я мушу намаляваць, Дина, каб сонейка было сапраўдным? Праменчыкі. Так, малюем праменчыкі. Вось такія праменчыкі-рысачкі у нас атрымаліся. Паглядзіце, якое ў мяне сонейка. Гэта мы з Динас такое намалявалі. Ён мне колер падказаў і пра праменчыкі,
І форму сонейка таксама. Цудоўна. Сонейка ў нас ёсць. А цяпер памятаеце? Мы з чароўнага мяшочка даставалі нейкую рэч. Самую першую. І яна вось так звінела. Што гэта было, Діна? Гэта быў званочак. Так. Скажы, Діна, як думаеш, які нам хочацца званочак намаляваць? Які колер ты любіш? Зялёны. Ну так, ты сам зялёны, прыгожы, вось такого колеру. Давайте маляваць званочак. Каб намаляваць званочак, нам спачатку трэба намаляваць вось такі купал. О, які ў мяне атрымаўся. Паглядзіце, вось такі. Потым мы знізу вось так правядзем лінію і вяровачку з такім шарыкам на канцы. І гэта будзе званочак. Як табе мой званочак, Діна? Падабаецца? Падабаецца. Цудоўна. Ну і яшчэ адзін гук. Ц-ц-ц. Што б нам такое намаляваць з гэтым гукам? Памятаеш, Діна, мы даставалі з грузавічка, прыехаў да нас грузавічок у горад цудаў, і там ляжала салодкая, смачная, цудоўная, што? Цукерка. Цукерачка. А цукерачка якая будзе? Якога колеру? Чырвонага. Няхай будзе чырвоная цукерачка. Вось такая. А якая форма у цукерачкі, Діна? Не ведаю. Я думаю, што трэба намаляваць авал. Вось такі. Вось, як яйка. Бачыце? Вось такі авал, а тут завязачкі з двух бакоў. Таму што у цукерачкі вось такія завязкі на канцах. Вы, дзеці, можаце свае малюнкі расфарбаваць. І яны будуць у вас сапраўдныя і прыгожыя. Сонейка. Якога колеру, Діна? Жоўтая. Званочак. Якога колеру? Зялёны. І цукерачка. Чырвоная. Малайцы. Вось мы з вамі намалявалі столькі прадметаў, якія пачынаюцца на тыя гукі, што мы вывучылі. Але каб замацаваць, мы з вамі мусім зараз паспрабаваць вельмі хутка сказаць адразу некалькі словаў з гэтым гукам. Першы гук. С. Снег, сабака, суп. Паўтары. Снег, сабака, суп. Малайчына. Дзеці, мы можам бегаць і паўтараць гэтыя словы. Снег, сабака, суп. Снег, сабака, суп. Снег, сабака, суп. Малайцы. А калі мы кажам гук з, мы скажам зайка, зорка, замак. Зайка, зорка, замак. Зайка, зорка, замак. Атрымліваецца ў вас? Цудоўна. Тады яшчэ застаўся адзін гук ц. Цягнік, цуд, цукар. Цягнік, цуд, цукар. Цягнік, цуд, цукар. Я думаю, што у вас все атрымалася, таму што ў Діна атрымалася. А Діна у нас, як вы памятаеце, не адразу мог гаварыць гэтыя ўсе гукі. Ну вось, шаноўныя сябры, мы з вамі навучыліся гаварыць гукі, якія называюцца свісцячымі. Таму што калі мы іх гаворым, як быццам бы свішчам. С, з, ц. Паўтарайце, калі ласка, гэтыя гукі дома, называйце словы на гэтыя гукі, вучыце вершыкі і будзеце гаварыць вельмі прыгожа. А мы з Діна развітваемся з вамі. До новых сустрэч. Да пабачэння. Пакуль-пакуль.